На мою думку, самы лепшы падарунак гэта смачная вячэра. Таму я вам прапаную сёння смачную романтычную вячэру, якая задаволіць як яе, так і яго. Мяне зовут Егор, вы на канале Патэльня. Пачынаем романтык. Сёння я прыгатую карпаччо з ялавічынай, а дапоўню гэта сырам бры, запечаным у духоўцы з чиабатай ды зёлкай. Каб зрабіць карпаччо, трэба ўзяць ялавічыну менавіта элітную. Гэта вырызка, каб яна была самай мяккай, нежнай, і мы таксама прыгатуем смачна, но з таго, што прапануе нам крама. Бо ў сучасных умовах знайсці ў краме менавіта ялавічную вырызку даволі складана. Вось у нашай краме я знайшоў такую звычайную ялавічыну, гэта палянвіца. Гэта дліннашейная мышца. Зараз мы гэта ўсё падрэжам. Вось гэтыя часткі мы здымем. Каб гэта быў роўны кавалачак, нам гэта не патрэбна. Вось тут крыху жырыначкі можам зняць. Так. Всё. А астатні кавалачак мы падразаем, каб ён быў роўны. Фарміруем з яго каўбаску, выкладаем на плёнку і заворачиваем такую тугую колбаску. Тут лишнее можно отрезать. Заворачиваем тугую колбаску и досылаем гэты кавалачак у лядоўню на 30-35, ну можа 40 хвілін. Галоўна, каб ён трошки прымарозіўся зверху і стаў такі удобны для тонкага нарызання. Прайшло недзе 45 хвілін. Наша ялавічына прымарозілася, і яе цяпер можна тоненька нарэзаць. Гэта сырая ялавічына. Вось мы тонкімі такімі кавалачкамі яе нарэжам. Нічога страшнага, калі яны крыху там згубяць форму, гэтыя кавалачкі. Мы ўсё роўна яшчэ з імі трошки папрацуем, каб атрымалася зусім тоненька. Так, вось бачыце, мы нарэзалі зусім тоненька. Тоненька-тоненька гэтае мяса, яно нават прасвечваецца. Вось цяпер нам патрэбна гэта мяса выложить на пякарскую паперу. Так. І вось так акуратна выкладаем сюды нашу ялавічыну. Ведаеце, многія могуць сказаць, што як гэта можна есці, гэта ж сырое мяса, гэта небяспечна, можна нацапляць усякага. Ну, па-першае, калі вы ведаеце, што вы купляеце мяса свежае, калі яно не было замарожана, калі яно добра выглядае, калі у вас правераны прадавец нават, калі мяса прайшло ўсе санітарныя нормы, то баяцца няма чаго. Так, цяпер накрываем гэта зноў паперай, бярэм скалку і пачынаем раскатываць, каб было яшчэ танней. Наше мясо, нашу ялавічыну. Ось таким чынам добра раскатваем. Акуратненько. Ага, акуратненько. Так, тут трэба дапамагчы спачатку з аднаго боку. Вось так здымаем патроху. Вось бачыце, яно такое тоненькое, што нават расслаиваецца, цянецца за паперай. Цяпер бярэм талерку, на якую будзем яе выкладаць. Накрываем. О, бачыце, амаль што такога памеру, як нам патрэбна. Лишнее можем зрэзаць, потым прыбраць гэта. Ну, конечно, гэта будзе
для прыгожай падачы, гэта ўсё ж такі будзе романтычная вячэра. А тут аккуратненько пераворачиваем і таксама патроху здымаем паперу. Ну, вы, напрыклад, можете для гэтых цэляў ужываць плёнку. Але чаму я ўжываю менавіта паперу, каб яна забрала лішнюю ваду, бо мы будзем дадаваць соус, і нам лішняя вада, лішні сок тут не патрэбны. Ну, атрымалася. Ну вось, наша ялавічына ўжо тоненька раскатана і ўжо гатова на талеркі. Зараз давайте прыгатуем для яе марынад. Першае, што неабходна зрабіць па арыгінальнаму рэцэпту, гэта пасыпаць ўсё гэта молатым ружовым перцам. Але аддзельна ружовага перцу я не знайшоў, таму я пасыплю горошкам перцам 4 перцы. Тут ёсць і зялёны, і белы, і ружовы, і чорны. Все гэта раздаўлю ў ступкі. Які адразу аромат. Такі пах смачны. Свежы перец заўжды смачна пахне. Так, ну вось так будзе дастаткова. І адразу прысыпаем па ўсей паверхні, каб дадаць смак і аромат. Ну вось так дастаткова, многа не трэба. Так, наступным чынам паверх гэтай ялавічыны трэба дадаць соус. Давайте яго зараз і прыгатуем. Ён гатовіцца нескладана. Нам патрабуецца, па-першае, гэта аліўкавы алей. Дадаем яго. Ну, давайте будзем адміраць, каб ведаць, колькі трэба. Ну, я думаю, што на такую колькасць ялавічыны 1, 2, ну 3 лыжкі больш не трэба. Даже 2 столовыя лыжкі. Таксама сюды патрэбен вустэршырскі соус, гэта соус на аснове анчоусу. Дадаем сюды ну, добрую столовую лыжку. Так, я даже яшчэ троху добавлю. Дадаем яго. Калі у вас няма такога соусу, можна абысціся воцатам, толькі глядзіце, каб ён быў не 9%, а 5%, такі слабенькі. І таксама дадайце яго там 1 лыжку, больш не трэба. Таксама я яшчэ дадаю сюды сок лімона, тоже дзесьці, ну, можа, лыжку, троху менш. Многа не трэба. І крыху соевага соусу. І вось глядзіце, што важна, алей і ўсе соусы, яны не раствараюцца адзін у адным. Але калі іх добра вымешаць, я возьму відэлец, і калі яго так добра перамяшаць, ён будзе такі эмульгіраваны. Дададзім яшчэ трохі аліўкавага алею, бо нешта я, як заўжды, перабаршчыў. Так, і вось так відэльцам перамешваем, збіваем эмульсію. О, вось цяпер похоже на праўду. І вось калі наш соус гатовы, бярэм чайную лыжку і вось так паверху трошечки поліваем раўнамерна, па капелькі. Глядзіце, толькі многа не дадавайце. Каб яно просто упіталася. Так, паверху, па капелькі. Можна нават ось так потым раўнамерна распределіць па ўсей плошчы. Таксама нам яшчэ патрабуецца кавалак пармезану, яго трэба мелка нацерці паверх нашага мяса.
І тут ужо сэканоміць не атрымаецца, таму што патрэбен менавіта пармезан. Канешне, ён можа быць і таны, які-небудзь наш беларускі, а ведаеце, ёсць і такі. І я б даже не казаў, што ён сильно дрэнны. Ён танней, чым арыгінальны замяжовы пармезан, но не надта уступаюць па смаку. Цяпер зверху дадаем такую добрую горку рукколы прямо по центру. Ось так. О, ось так прыгожа. Зверху можна рукколу крыху збрызнуць ужо свежым лімонам. Сильно не трэба. Упрыгожваем все аліўкамі. Все ж таки у нас будзе романтычная вячэра. Ну, ось так, дастаткова. Ну, а наступная страва растопіць сэрца любой дзяўчыны. Бярем мяккі сыр бры, ну, той, які з белай благароднай плесенню. Выкладаем яго на шкляны посуд для запекання. Нарызаем які-небудзь смачны багет, ці можа ёсць у вас у краме смачная чиабата. Вось менавіта гэта чиабата. Мы взяли чиабату двух відаў, нарызаем яе на кавалкі, выкладаем на посуд. Так, цяпер бярем часник. Нам патрэбна, ну, буквально 3 зубчики. Вось 3 адкалолі зубчики. Трэба так, карані адрэзалі. Ну, ведаеце, да? Раздавілі, пачысцілі. Часник трэба нарэзаць пласцінкамі, такімі довольно буйнымі. Наш сыр мы вось так вось надразаем. І вось у гэтыя надрэзы мы ўстаўляем наш часник. Ну, я ведаю, што я гэты сыр буду есці са сваёй аператаркай. Таму наконт часніка мы ўжо з ёй дамовіліся. Так, все, астатні нам не патрабуецца. Цяпер бярем аліўкавы алей і так вось тоненькой струечкой, тоненько-тоненько, по крыху, по капелюшечке сбрызгиваем все это алеем. Бачите, он тоненько льется, капы на хлеб попало и на сыр. Ну и самое главное, это итальянские зёлки. Вот так добро сверху посыпаем итальянскими зёлками. Они дуже смачно пахнуть, так само смачные на вкус. І все. Все просто. Але ў той самы час смачна. Цяпер трэба гэтае блюдо даслаць у духовку. Ну, буквально на 10 хвілін, каб сыр расплавіўся, хлеб трохі падзалаціўся і можна ўжываць. Вось такая прыгажосць у нас атрымалася. Пахне гэта неверагодна. Карпачча я ўжо жадаю паспрабаваць, нават не могу спыніць слюні. З вами быў Егор. Подписывайтесь на канал, цісніце падабайку, пишите каментары і самае галоўнае, кахайце і будьце каханымі. Смачна есці. До побачення.